Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы, разам з вамі ў эфіры Сергей Брыжцель. Тэма сённяшняй размовы – залаты фонд царквы. Як шмат дзіўных рэчаў вакол нас. Якое медыцынскае абсталяванне, якія хатнія прылады, якія аўтамабілі, якія аксесуары. Сёння мы можам глядзець у мікраскоп, блізка разглядаць навакольны свет, і тэлескоп бачыць далёка. Шмат чаго стала даступна чалавеку. Як шмат дзіўных людзей вакол нас. Ёсць вядомая механічная галаваломка. Яе стварыў вугорскі скульптар і выкладчык архітэктуры Эрне Рубік. Велізарная колькасць камбінацый. Я нядаўна ў сетцы знайшоў відэа. У канцы снежня 2017 года кітайскі 13-гадовы хлопчык усталяваў рэкорд Гіннеса. Ён за 5 хвілін сабраў 3 кубіка Рубіка, не перастаючы імі жангляраваць. Яго рэкорд трапіў у сусветна вядомую катэгорыю «Афіцыйна неверагодна». Падобных прыкладаў не пералічыць як у вобласці уменняў, так і ведаў. Асяроддзе кожнага з нас сабрала шмат цудоўных людзей. Яны прама ці ўскосна злучаны з намі, сваякі, калегі, сябры. Я думаю, што веруючыя людзі сярод іх адметна вылучаюцца. Нядаўна мы з жонкай ехалі ў маршрутцы. Зайшла мама з маленькай дачкой. Малая шчабятала. І раптам спытала: «Мама, а дзе востраў скарбаў?» Я не пачуў, што адказала мама. Я ведаю, што адказаў б я. Востраў скарбаў – гэта царква. Сапраўдны скарб, хрысціяне, залаты фонд. Пра гэта піша апостал Павел у сваім познім лісце «Пасланні да Каласянаў», 4 раздзел, 14-18 вершы. «Вітаю вас, Лука, лекар улюбёны, і Дымас. Прывітайце братоў у Леадыкеі і Німфана і царкву ў доме ягоным. І калі гэтае пасланне будзе прачытана ў вас, зрабіце, каб яно было прачытана ў Леадыкейскай царкве. І тое, якое з Леадыкеі, прачытайце і вы. І скажыце Архіпу, зважай на служэнне, якое ты атрымаў у Господзе, каб табе споўніць яго. Прывітанне маёй рукою Паўлаваю. Памятайце пра путы мае. Ласка з вамі. Амен». Невад Царства Нябеснага захапіў розных людзей. Яны прыйшлі ў царкву са сваімі слабымі і моцнымі бакамі. І яны, дзякуючы Ісусу Хрысту, гатовыя на ахвяру, адносіны і служэнне. Давайте разам паглядзім на спіс людзей, якіх адзначае апостал Павел. «Вітаю вас, Лука, лекар улюбёны, і Дымас. Прывітайце братоў у Леадыкеі і Німфана і царкву ў доме ягоным». Першае – ахвяра. Прысвяціць сябе Хрысту значыць аддаць яму ўсё. Лука быў па прафесіі ўрачом. Магчыма, пакінуў сваю прыбытковую практыку і пачаў клапоціцца пра апостала Паўла, прапаведаваць Хрыста, пісаць Евангелие і кнігу дзеяў апостальскіх. У 2017 я ў нашым горадзе Брэсце ўдзельнічаў у мерапрыемствах, прысвечаных 500годдзю беларускага кнігадрукавання. У рамках аднаго праекта пазнаёміўся са скульптарам з Менска. Ён хрысціянін. Памятаю, як ён мне распавядаў, што спачатку хрысціянскага шляху самае цяжкае для яго было аддаць сваю прафесію Хрысту. «Господь, возьми ўсё, акрамя маёй творчасці». Так не атрымаецца. Бог не будзе сябе дзяліць ні з кім, ні з чым. Павел узгадвае супрацоўніка Дымаса. Невядома, што пакінуў на той момант ён, але любое служэнне заўсёды ахвяра. Роўна як і Німфан ці Німфа. У рукапісах сустракаюцца і мужчынскі, і жаночы варыянты імя. Важна іншае, яны прадставілі сваю маёмасць для служэння. У той час любы дом мог быць царквой, а ўласнік – кіраўніком. У адным хрысціянскім гімне ёсць такія словы:
Усё Ісусу аддаю і цалкам яму належу. Выбраць яго значыць аддаць яму ўсё. І калі гэтае пасланне, працягвае Павел, будзе прачытана ў вас, зрабіце, каб яно было прачытана ў Леадыкейскай царкве, а тое, якое з Леадыкеі, прачытайце і вы. Другое. Новы тып узаемаадносінаў. Павел кажа пра важнасць міжцаркоўных адносінаў. Апостал стварае нагоду для сустрэч і кантактаў. Ён піша пра хрысціянскія каштоўнасці так, што яго словы актуальныя ўсім. Пасланне Леадыкейскай царкве, магчыма, нейкі згублены ліст, а магчыма, гэта пасланне да эфесянаў ці да Філімона. Для мяне словы Паўла вельмі важныя і каштоўныя. На працягу шматлікіх гадоў мы ў сваім горадзе будавалі адносіны паміж пастарамі і цэрквамі. У нас былі не толькі сустрэчы, але і праекты. Сумесная праца аб'ядноўвае і ўмацоўвае адносіны. Той, хто спазнаў гэта, ніколі не захоча ад гэтага адмовіцца. Калі цэрквы і вернікі разам, яны могуць стаць для грамадства адным голасам і адным сэрцам. Кропка ў пасланні асабістая. Паслухайце і скажыце Архіпу, зважай на служэнне, якое ты атрымаў у Господзе, каб табе споўніць яго. Прывітанне маёй рукою, Паўлаваю. Памятайце пра путы мае, ласка з вамі. Амен. Трэцяе, на што хочацца звярнуць увагу, гэта служэнне. Павел звяртаецца да Архіпа. У пасланні да Філімона ён названы паплечнікам. Вялікая верагоднасць, што ён быў сваяком ці нават сынам Філімона і Апфіі. У любым выпадку гаворка ідзе пра пакліканне. У кожнага з нас ёсць сваё крэсла і свая задача. Можа, у Архіпа былі сумневы, ці апостал нагадваў адмысловае даручэнне, напрыклад, пропаведь Евангелія. З падобнымі словамі ён ужо звяртаўся і да Тімафея. А ці выкарыстоўваем мы дадзеныя Богам магчымасці для служэння? Іх шмат. Прыгадваю, як адзін місіянер распавядаў пра сваё служэнне. Колькі разоў даводзілася сеяць у сэрцы людзей, як у пустую глебу. А бывала, не хочучы, кінеш насенне, і чалавек каецца. Мы не спецыялісты па глебах. Наша задача быць на сваім месцы і рабіць сваю справу. Нядаўна адзін хрысціянін, які працуе з сіротамі, праблемнымі сем'ямі, інвалідамі, даслаў мне фотасправаздачу пра сваю паездку па Беларусі. У іх каманды адбыліся сустрэчы з рознымі людзьмі. Мэта – падтрымаць сем'і і сказаць: «Мы разумеем вас». Як гэты чалавек быў здзіўлены, калі перад імі знаходзіліся гатовыя групы па вывучэнню Бібліі. Я падумаў, служэнне нараджае служэнне. Адной сястры з нашай царквы я даў даручэнне. Яна мне патэлефанавала і сказала: «Спі спакойна, усё зраблю». Як жа цудоўна, што побач з намі людзі, якім паўтараць і якіх кантраляваць не трэба. І вось мы чуем уласны прыклад. Памятайце пра путы мае. Павел у турме. Гэта яго ўласны кошт за вернасць Хрысту. Таму гэта не пасланне чалавека, які не ведае, што такое служэнне Господу. Гэта не пасланне чалавека, які патрабуе ад іншых тое, што не гатовы зрабіць сам. Гэта не пасланне чалавека, які ніколі не пакутваў за Хрыста. Павел быццам кажа вернікам і нам: «Я Сымон Кіраніянін, я таксама нясу крыж Хрыста». У той час аўтары дыктавалі, а потым самі падпісвалі лісты. Што напісаў Павел вернікам? «Памятайце пра путы мае». Іншымі словамі, маліцеся за мяне. Сябры, хрысціянства – гэта лад жыцця, які злучае вернікаў у адну сям'ю людзей. Яны добра разумеюць мову ахвяры, адносінаў, служэння. Залаты фонд царквы. Ці важна гэта? Так. Ці здольныя мы на гэта без Божай дапамогі? Не. Спаси самарянку, что всех приглашала, послушав Иисуса, пророком назвала. С тех пор уж прошли столетия, года, но в этом колодце всегда есть вода. Как песни поют, где в колодце вода, и колосом полным пшеница легла, где вечного счастья для всех полнота.
там Божий колодец, где церковь Христа. Там песни поют, где в колодце вода, и голосом полным пшеница легла, где вечного счастья для всех полнота. Там Божий колодец, где церковь Христа. Грехом истомился народ и земля, приди к Иисусу скорей навсегда. И там, где в колодце живая вода, найдешь ты спасение у ног лишь Христа. Там песни поют, где в колодце вода, и голосом полным пшеница легла, и вечного счастья для всех полнота. Там Божий колодец, где церковь Христа. Там песни поют, где в колодце вода, и голосом полным пшеница легла, где вечного счастья для всех полнота. Там Божий колодец, где церковь Христа. А мы утешение имеем навеки. У нас есть колодец, и в нем есть вода. То слово спасения, то слово Христа. Там песни поют, где в колодце вода, и голосом полным пшеница легла, где вечного счастья для всех полнота. Там Божий колодец, где церковь Христа. Там песни поют, где в колодце вода, и голосом полным пшеница легла, где вечного счастья для всех полнота. Там Божий колодец, где церковь Христа. Вода, и голосом полным пшеница легла, где вечного счастья для всех полнота. Там Божий колодец, где церковь Христа. Там песни поют, где в колодце вода, и голосом полным пшеница легла, где вечного счастья для всех полнота. Там Божий колодец, где церковь Христа. Там Божий колодец, где церковь Христа. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брыжцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.